Больш за 200 аб'ектаў абнаўляюць у Полацку да дня беларускага пісьменства. Гатоўнасць старажытнага горада да святкавання напярэдадні ацанілі члены нацыянальнага арткамітэта на чале з намеснікам прэм'ер-міністра Беларусі Васілём Жарком. Яны наведалі мастацкую галерэю, Полацкі дзяж-універсітэт і музей беларускага кнігадрукавання. Абмеркавалі ключавыя моманты падрыхтоўкі да маштабнага свята, праграма якога яшчэ ў стадыі распрацоўкі. Месцам правядзення дня беларускага пісьменства родны горад першай друкара Францыска Скарыны становіцца ў трэці раз. Сёлета гэта асабліва сімвалічна. У Полацку адзначаць 500-годдзя беларускага кнігадрукавання, а сам горад адсвяткуе 1155-й дзень нараджэння. Мы сегодня посмотрели те объекты, на которые будут показаны, и их готовность. И председатели райисполкома, зампред облсполкома и все службы доложили о том, что все мероприятия будут выполнены. Концепцию мы утвердили. Разработана не только концепция, но и символ, который будет города, символ праздника. И, как мы понимаем, в Полоцк приедут и дипломатический корпус, и писатели с многих стран, и гостей. Это действительно город заслуживает особого внимания. Поэтому праздник, я надеюсь и уверен в том, что он будет проведен на самом высоком уровне. Дзень беларускага пісьменства Полацк прыме 3 верасня. У праграме святкавання фестываль кнігі, прэзентацыя манет, адкрыццё помніка Полацк калыцкай беларускай дзяржаўнасці.